Каля 50 гектараў узбярэжжа Дняпра добра ўпарадкавала прадпрыемства «Магілёў-Зеленбуд». Летась наводзілі парадак на ўчастку ад Пушкінскага моста да Шмітаўскага, сёлета ад гарадскога пляжа да моста па вуліцы Каралёва. Выбіраюць пустазелле, кустоўе, аварыйныя дрэвы і сеюць траву. Узбярэжжа Дняпра ў Магілёве па-сапраўднаму ператварылася. А карані дрэў, кустоўе выкарчоўваюць і тут жа закапваюць іх у вялізны катлаван. Як расказваюць жыхары вуліцы Падгорная, працуюць камунальнікі, нібы пчолы ў вуллі. 63 года пражыў на Падгорную, на такого благоустройства. Я первый раз вижу. В прошлым году здесь находился настоящий брелом, кустарники, деревья повалены. Берег не благоустроен был. Душа радуется, когда такое вот благоустройство идет. Там, где на лето з'явится газон, землю выравновывают спочатку техникой, потом уручную, работа не из легких. Граблями, сеем травку руками, тракторами все разравниваем. Уже вот начальник померил 3 гектара у нас. Да, вот сколько у нас человек? 11 человек. Мы сделали за неделю, наверное, лет за 2. 3 больших амкадора. И 2 малых, плюс 2 трактора МТЗ-1221, 2 малых трактора «Беларус» с боронами, ну и порядка 20 человек ежедневно. Здесь будет зеленый газон, как в городе, чтобы люди пришли и отдыхали на Днепре, а не лазили по каким-то дебрям, кустам, где вечные свалки. Ну, главное, чтобы люди не мусорили здесь. Падчас навядзення парадку камунальнікі вывезлі тоны смецця, што не прыбіралі за сабой гараджані пасля адпачынку. Дарэчы, цяпер на балансе прадпрыемства «Магілёў-Зеленбуд» 200 гектараў узбярэжжа Дняпра. Добраўпарадкавалі 4-ю частку. На лета пачнуць работы ў затоцы з боку вуліцы Гагарына. Таццяна Сергійчык, Віталь Алексеенка, Александр Артем'єў. Навіны рэгіён.